вось мы у Европе, мы приехали в Варшаве, в знакомитый трехкутник. Там у нас Икея, тут у нас Ашан, Леруа. Поглядите. Вот это Европа. Ранее такое было у Рашки. Зараз только побач каля нас вось тут. Тут можно ходить днями. Столько усяго у гэтай краме вы нигде не побачыце. Ніякая ома не параўнаецца, ніякая корона, ничто. И такая крама повинна была быть побудована у Менску. А вось, сябры, гэта мара усіх беларусаў. І зараз яшчэ і расейцаў. Ікея. Шмат усяго для вашага жыцця. Прыемны водар, музыка. Усё вельмі прыгожа, чыста, прыбрана, ніякага смецця, нічым не смярдзіць. Прыгажосць. І гэта не толькі для мужчын, а для ўсіх жадаючых. Колькі кветак, паглядзіце, розных. Колькі кветак. А вось моя галоўная кветачка. Таксама ёсць касы самаабслугоўвання. Все крочыць у ногу з часам. Да закрыцця 5 хвілін, а колькі яшчэ народу тут соўгаецца.